падчас навучання ў універсітэце ён мог выклік грамадству апранаўся скажем всім трэба было насіць у стылі там шабля традыцыйна это толькі ўжо пры Александры другім адмінілі але на 1856 год калі Каліноўскі яшчэ паступіў такія правілы дзейнічалі А ён на старэйшых курсах, ўжо на старэйшых, там ўвогуле адрозніўся тым, што ручнік насіў замест, там, скажам, гальштука ці там. Потым, скажам, неяк з валасамі нейкія такія рэчы вытвараў, которые былі, ну, выпадалі з агульнага таго, што неабходна было ў тым грамадстве, што выдзялялі яго. Не, то як такі своеасаблівы панк свайго часу. То есть ён кідаў выклік грамадству нават сваім знешнім выглядам.